вас яшчэ вельмі цікавая цытата ад Уладзіміра Галака. Скажыце, калі ласка, які музычны твор вы лічыце вяршыняй сярэднявечнай музыкі Беларусі ВКЛ, Великакняства Літоўска? І чаму? Справа ў тым, што старадаўняй музыкі захавалася нашмат менш, чым яна сачынялася, таму што яна не была музыкай в нашым сучасным разуменні. Я хацеў бы адзначыць, што мы ў многіх пунктах са сваёй творчасці мы вымушаны кіравацца сучасным музычным мысленнем, а не карыстацца ладамі і гукарадамі, якія былі тады ўласцівы. Для сучаснага вуха гэта будзе палову арабская музыка здавацца. Другое, мы не можам выкарыстоўваць строй інструментаў, дзе, напрыклад, в барочнай музыцы сольны інструмент на 40 центаў заніжаў. І ён ствараў вельмі трагічны такі эфект, калі нізіць сольны інструмент адносна гарманічных. Тое ж самае датычыць і музыкі. Мы не можам сказаць, які самы лепшы, таму што большасць музыкі не захавалась. Музыка тады – это была форма публічнай імправізацыі, дзе в адной асобе аб'ядноўваўся кампазітар, аранжыроўшчык, тэхнічны выканаўца сваёй творчасці і артыст. Прычым лічылася вельмі кепскім тонам, калі музыка граў аднаго і таго ж выгляду, тэмпа рытму, тональнасці, і адных і тых жа формул в імправізацыі сёння і заўтра. Таму яе мала захавалася. Трэба было фантазировать. Вельмі патрэбна было фантазировать. Была нават цэлая рэвалюцыя ў часы барока, калі музыкам, барока гэта музыка, якая супрацьстаяла адраджэнню, рэнесансу. Езуіты патрабавалі дакладнага выканання, хопіць імправізировать і граць, што вам хочацца. Дакладнае выкананне. Это цэлыя былі рэвалюцыі аркестраў цэлых, камерных і каралеўскіх і пры магнатах, калі музыку прыносілі дакладна распісаны ягоную партыю. Там творчасці не было. Ён пераўтвараўся ў тэхнічнага выканаўцу з чужой творчасці. Выканай і дзякуй. Выканай і дзякуй. А то як ты хочаш, як ты бачыш, як ты адчуваеш, ты ўжо не маеш права выконваць.